Добрый вечер, мы рады вітаць вас у телекавярні «Вечерний Витебск». Добрый вечер. Сегодня с вами будут Иван Павлюченко Юлия и Дубро. Юлия Дубро. Так, спадзяемся, у вас уже пачаў з'яўляцца нейкі святочны настрой, тому что уже менш чым праз 2 тыдні будзе Новы год, распачнуцца калядныя святы. Калі не, то мы запрашаем вас правесці гэтую гадзіну разам з намі і абяцаем падарыць вам сапраўдны святочны настрой. Ну а цікавыя госці, якіх мы запрасілі ў нашу тэлекавярню, ўжо чакаюць, і таму не будзем зацягваць час і хутка перайдзём да размовы з імі. Мы пачынаем «Вечерний Витебск». Як я ўжо казала, госці у нас сёння цудоўныя, я іх з задавальненнем вітаю. Гэта Сяржук Маркаў, сам па сабе чалавек свята, наш калега, вам уже добра вядомы, і ў тым ліку каардынатар курсаў арганізатар курсаў «Мова на нова». І выкладчык курсаў «Мова на нова» Тацяна Дубоўская. Добрый вечар. Добрый вечар, Юля. Ну, як на маю думку, так «Мова на нова» гэта адзін з самых важных сацыяльных праектаў, які з'явіўся ў Беларусі і ў тым ліку ў Віцебску. Як жыхары Віцебска падтрымліваюць яго ці не? І раскажыце, калі ласка, калі хто не ведае, што такое «Мова на нова»? Што такое «Мова на нова»? Ну, гэта, па-першае, бясплатны, да, мы заўжды робім на гэтым акцэнт, што гэта бясплатныя курсы, абсалютна для ўсіх узростаў. Яны больш інтэрактыўныя. Гэта не сухія, такія нудотныя лекцыі, да, якія можна пачуць. Ну, ладно, пра універсітэт не буду казаць, там таксама цікава ўсё, канешне, адбываецца. Але сэнс у тым, каб людзі, якія наведваюць нашы курсы, яны больш размаўлялі на занятках самі. І, канешне ж, без граматычнай часткі у нас ніводныя заняткі не адбываюцца, за гэта у нас адказная Тацяна. Вось, я вельмі удзячны лёсу, да, што вось, менавіта Тацяна моя сувядучая на курсах, таму што яна просто неверагодная мовазнаўца. Сяржук перабольшвае. Не, яна проста сціплая. Вось, наколькі жыхары падтрымліваюць? Ну, тое, што яны прыходзяць на курсы, я думаю, што гэтым яны і падтрымліваюць. А колькі ўжо па часе гэтыя курсы ў Віцебску праходзяць? Ой, мы толькі ўспамінаем. Амаль што 1,5 гады. Так, ну, скажем так, паўнавартасны гэта вось другі сезон, які мы пачыналі, таму што ў мінулым годзе, у маі, калі мы распачалі заняткі, гэта былі такія пілотныя 3 заняткі, мы паглядзелі, ці прыйдзе ўвогуле хто. Таму што прыйшлі і ходзяць, і, дзякуй Богу, і далей ходзяць. Канешне, мы можам сказаць, што там до нас не ходзяць натоўпамі там 100 чалавек, да? Канешне, было б гэта круто вельмі. Ну, але, дзякуй Богу, што стабільна, як мы падлічвалі зусім нядаўна, прыкладная такая колькасць гэта 35 чалавек. Ну, калі браць сярэдняе, да? Арыфметычнае, вось гэта 35. Канешне, вагаецца ў залежнасці ад таго, які госць прыязджае. Калі, напрыклад, прыехаў да нас Юрый Жыгамон. Да, вось, ну, гэта вельмі істотна, што госці прыязджаюць. Да, госці прыязджаюць, і госці прыязджаюць са сталіцы. Людзі, мы просто вельмі рады, зусім розныя. Да, зусім розныя. Сфер, і яны зацікаўлены, каб падтрымаць курсы развіццё беларускай мовы. Калі прыязджае такі чалавек, як Юрый Жыгамон, гэта адразу 100 чалавек стабільна. І на нейкія тэмы таксама... Гэта дуже, Тацяна, самую складаную граматычную частку рыхтуе. Да, я кажу заўжды... Самая вясёлая. Я кажу, што гэта самая вясёлая, самая радасная частка нашых заняткаў. Але не абавязковая. Як можа, хто хоча, не хоча, але мова пачынаецца, ну, канешне, з валоданнем мовы, але і таксама абавязкова трэба ведаць правапіс, пунктуацыю, граматыку, таму, каб правільна пісаць, правільна выказваць свае думкі, правільна гаварыць. Таму гэта абавязковая частка, і я стараюся, канешне, разбавіць, каб яна вясёлай была, не сухой, не нудотнай. Ну, я магу так дапамагаць. Так, Сяржук вельмі мне дапамагае. Я дапамагаю тым, што я перашкаджаю, да, вось людзі сядзяць такі там, о, думаюць, як з гэтым разабрацца, ну, трэба там неяк разряджаць атмасферу. Так. Я перашкаджаю, да. А Гэта моя праца. заўсёды на занятках ёсць нейкая тэма. Як вы абіраеце тэму, аб чым будзеце размаўляць? Тэма... Такое пытанне. Абдумываем загадзя,
З Там у Сержаком. вас есть планирование, як там у Конечно. школе, в Ну, университете. планування не Ну, такое. як, скажімо, у нас на сайті, так, у нас на сайті ёсць распрацаваныя заняткі, іх шмат, вельмі шмат. Мы можам скарыстацца тэмай, і гэтым сайтам можа карыстацца любы чалавек, ён можа зайсці, калі ён прапусціў гэтую тэму, ці яму цікавая там іншая тэма, якую мы не абралі яшчэ. Ён можа зайсці на сайт, паглядзець граматычны блок, і таксама лексіка, адзін з самых галоўных складнікаў, гэта лексіка па тэме. Але тэма абіраецца як? Калі у нас ёсць магчымасць запрасіць нейкага госця, там не толькі са Францюку, сталіцы. Да, напрыклад, Франц Іванович Сіўко, у яго там на годы кніжка новая выйшла. Ці, напрыклад, вось наша выкладчыца дзіцячых курсаў, а яна ў нас адмыслоўца ў радзіннай абраднасці. Да, вось яна падрыхтавала тэму, то чаму не запрасіць? Таму бывае так, што мы загадзя ўжо ведаем, а бывае і так, што за некалькі дзён тэма нараджаецца, калі, ну, бываюць всялякія выпадкі, што госць не паспявае даехаць, напрыклад, ну, не атрымалася. Таму мы ўжо самі рыхтуемся, абіраем тэму. Я думаю, што зацікавілі ў нашых гледачоў, дзе вас шукаць. Я ведаю, што зараз вы пераехалі. Да, мы пераехалі, мы былі раней у гістарычна-культурным комплексе Дзвіна. Дзякуем вялікі за гэты час, што мы былі разам. Усё было класна, але ж проста, ну, хацелася бліжэй у цэнтр горада, каб побач быў транспарт, святло, і людзям было больш зручна дабрацца і знайсці нас. Зараз мы месцімся ў турсалоне «Ілва». Это недалёка зусім ад ратушы на супрацьлеглым баку, дзе вось рэстарацыя, там паўночная сталіца. Чырвоныя літары, там адразу ўсё бачна. Да, там І ў суполках, вялікае канешне, у суполках, у Фейсбуку, у Кантакце мы ёсць, і заўжды можна паглядзець, якая будзе тэма, у колькі мы сустракаемся. Час нязменны у нас 18:30, серада. Дзіцячыя заняткі толькі у нас, да. Ну, гэта, можна сказаць, такі сацыяльны дабрачынны праект, правільна мова? Выключна дабрачынная, і гэта прынцыповая пазіцыя, да, што гэта павінны быць людзі, ну, у добрым сэнсе вар'яты, пэўна, да, хварыць на сваю працу, на гэта проста жыць ёй. Ужо былі думкі, там, напрыклад, і на пачатку гэтага сезона, што ў мяне шмат працы, да, і тэлебачанне, і яшчэ праца, і шмат праектаў ёсць, і былі думкі, што можа адмовіцца, камусьці перадаць гэтае. Ну, але пасля вакацый пачалі першыя, другія, і разумееш, што гэта, ну, ўжо немагчыма проста кінуць. І дзякуючы слухачам, таму што слухачы вельмі добразычлівыя людзі, вельмі адукаваныя, калі можна сказаць, таму што прыходзяць заўсёды з задавальненнем, уважліва слухаюць, адказваюць актыўна. Яны натхняюць. Так, аддачу заўжды бачыш і проста адчуваеш сябе патрэбным іншым людзям. Хаця б крыху штосьці распавесці новае, чамусьці навучыць. Канешне, чалавек усё ведаць не можа, але чым ты валодаеш, ты можаш падзяліцца. Умее прыгожа гаварыць, я так... Умее, так, філолог. Выкладчык, так? Вы выкладчыкам працуеце? Не, я не выкладчыкам, я карэктарам рэдакцыйнай газеты. Ну, але ж і аспірантка, і абараняла дысертацыю. Выключна адукаваныя. Да, выключна. Выкладчыкі курсу мова на нову. Адзіную рэмарачку наконт граматыкі, вось проста зноў пахваліць Тацяну, таму што яна малайчына такая. Можна запрашаць людзей на нашыя заняткі нават ужо адукаваных, да, якіх і выкладчыкаў беларускай мовы, таму што Тацяна рыхтуецца у адпаведнасці з новымі нормамі. Яна ведае усе новыя слоўнікі, яна карыстаецца імі, звярае. Таму, калі спрэчныя моманты, у нас іх, ну, в прынцыпе, не бывае, таму што яна вельмі дасведчаны чалавек. Дзякуй. Я ведаю, што ёсць яшчэ адзін падарунак, які зрабілі вы нашаму гораду. Гэта мова на нова дзеткам. Зусім хутка пагаворым пра гэта. Зараз прапаную пагартаць нашу афішу і даведацца пра культурніцкія падзеі. Задавальненне. Наш интеллектуальный партнер – любимая газета «Видьбичи». 19 декабря Белорусский театр «Лялька» приглашает на новогоднюю сказку для детей от 3 лет «Таемницы новогоднего лесу». Маленьким зрителям предстоит отправиться в путешествие к Деду Морозу вместе со Снеговиком, а по пути их ожидают захватывающие приключения, неожиданные встречи, незабываемые пейзажи, а также танцевально-развлекательная программа «Где сгубился Дед Мороз». Начало в 11:00 и 14:00. Витебская областная филармония представляет премьеру волшебной музыкальной сказки «Новый год в Зазеркалье». Главной героиней зазеркального Нового года будет, конечно же, Алиса. И на сей раз ей придется решать сложную задачу. Как попасть на новогодний бал, преодолев множество препятствий в мире Зазеркалья, где цветы разговаривают, шахматы танцуют,
и все перевернуто с ног на голову. Начало в 11:00. А в 16:00 будущих мам ожидает 4-й концерт из цикла «Соткать душу из нот». Главная новинка концертно-познавательной программы – движение. Для будущих мам сыграют несколько танцевальных мелодий, чтобы они могли подвигаться под музыку. В этом им сможет помочь консультант по йоге для беременных, а также концертную программу по сложившейся традиции посетит доктор, который ответит на вопросы будущих мам в индивидуальном порядке после концерта. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет комедию в одном действии «До третьих певню» в одноименной повести Василия Шукшина в постановке Михаила Краснобаева. Зрителей ждет музыкальная сказка для взрослых с танцами, искрометным юмором и встречей с хорошо известными литературными персонажами. Начало 18:00. Центр современного искусства на Белобородова 5 приглашает на последний день кинополета, фестиваля немого кино и экспериментальной музыки. В программе показ и озвучка фильма Владимира Корж-Саблина «У огней народженная», Беларусь, 1929 год, и выступление группы «Реликт» с презентацией нового альбома «Лековые травы». Начало в 19:00. 20 декабря Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса приглашает на премьеру музыкальной сказки для детей и подростков «Снежная королева». Одна из самых любимых и самых известных сказок в мире, эта волшебная история не оставляет равнодушными ни детей, ни взрослых. Дети с удовольствием следят за приключениями Кая и Герды, узнают, что такое любовь и дружба, верность и храбрость, которые способны преодолеть любые препятствия. Начало в 11:30. Туристический салон «Илва» приглашает на детские курсы белорусского языка и культуры «Мова на ново» деткам. Юные посетители смогут изучить самые интересные традиции и язык Беларуси в игровой форме. Вход свободный. Начало в 12:00. Белорусский театр «Лялька» представляет танцевально-развлекательную программу «Где сгубился Дед Мороз?». Дедушка Мороз заблудился и не откликается на приглашение. Оказывается, его нарочно отправили не туда, куда надо. Но кто это сделал? На веселом празднике у елки можно будет не только узнать ответ на этот вопрос, но поиграть, потанцевать и посмотреть спектакль «Таемницы новогоднего лесу». Начало в 11:00 и 14:00. Культурно-исторический центр «Золотое кольцо Витебска 12» представляет новогоднюю развлекательную программу «У пошуках Мороза Морозовича» або «Свет полный цудов». Юных зрителей ждет игра «Путешествия», танцы, песни и хороводы с Морозом Морозовичем, а также выставка детского творчества «Сказки Рождества», выставка «Вытинанки» и ярмарка чудес. Начало в 12:00. Арт-центр «ВЗЭП» приглашает на зимний хендмейд-маркет по адресу улица Октябрьская, 2. Вас ждут интересные мастер-классы, встречи с креативными дизайнерами, тематическая фотозона, отличная музыка и возможность подобрать своим близким по-настоящему уникальные подарки к Рождеству и Новому году. Открытие в 11:00. 21 декабря Витебский отдел образования и кафе «Закольцово» приглашают всех, кто верит в чудеса, на увлекательное интерактивное новогоднее шоу «Путешествие в резиденцию Деда Мороза». Театрализованное представление и путешествие по настоящему сказочному лесу подарит действительно новогоднее настроение надолго. Начало в 11:00, 13:00 и 15:00. Битлз-клуб «Чердачок» приглашает на кинопоказы по понедельникам. Название кинофильма станет приятным сюрпризом для посетителей, а после просмотра состоится совместное его обсуждение. Начало показа в 20:00. Наш интеллектуальный партнер – любимая газета «Видьбичи». Працягваем размаўляць пра курсы «Мова на нова». Бясплатныя курсы беларускай мовы. З намі застаўся Сяржук Маркаў, арганізатар гэтых курсаў, і далучыліся да нас Ганна Кажамяченко, выкладчык курсаў «Мова на нова» дзеткам, тое, што было зараз у афішы, і слухач курсаў Людмила Борыкова. Добрый вечер. Добрый вечер. Адразу мне хочацца спытацца у слухача, якія ў вас уражанні ад курсаў. І пакуль будзем размаўляць, я папрашу нашага рэжысёра, каб ён паказаў нам, у нас ёсць фотаздымкі з заняткаў. А пакуль паслухаем ваши ўражанні. Я вельмі задаволена курсамі. Наогул чалавек заўсёды імкнецца туды, дзе яму добра. І улічваючы тое, што я наведваю курс другі год ужо, мне там добра, комфортна, мне вельмі падабаюцца вядоўцы, вельмі падабаюцца госці, якія да нас прыязджаюць. І наогул кампанія вельмі цёплая, заўсёды хочацца туды прыходзіць.
І я заўсёды шукаю час, хоць вельмі складана гэта зрабіць, але вось так. Ну вы так лёгка так зараз размаўляеце, вы прыйшлі ўжо падрыхтаваныя на курсы, быў у вас нейкі такі запас ведаў ці Запас толькі школьны. Не было. Але ў школе, ну, як усе вывучалі беларускую мову, і я вельмі люблю, практыкую з задавальненнем. А дзе вы працуеце, чым вы займаецеся? Я працую метадыстам ВДУ Машэрова. Цікава. Ну і давайце галоўная падзея гэтага году, мы ўжо з Сяржуком так вырашылі. Ну, чаму не? Чаму не? Мова на новадзеткам. Адкрыліся цяпер і такія курсы. Я папрашу нашых аператараў яшчэ паказаць вот такія цудоўныя кніжкі і калі Да, Юля, можа, ласка... пакажы, гэта просто... Я адразу такі, не той, што анонсік, а раю людзям, якія хочуць вучыць беларускую мову, дарэчы, не толькі дзеткі. Давайте я разгарну нават. Глеб Лабадзенка, які выкладае курсы ў Менску, ён сам стварыў, сам намаляваў гэта дзве часткі, дзіцячая замова. І гэта проста выдатнейшае выданне і такі дапаможнік для дзяцей, там можна нават і размалёўваць усё гэта. Можна набыць, конечно, просто на прасторах Ты сеткі. ўжо мне параіў нават набыць. Да, я нават Івану, чаму б і не? Калі чалавек просто пачынае вывучаць беларускую мову, гэта вельмі добры дапаможнік. Ну вось з дарослымі ўсё зразумела. Людзі вырашылі, пайшлі на курс, ім гэта цікава. А вось працаваць з дзецьмі. Якія ў вас методыкі? Як вы да гэтага рыхтаваліся? Распавядзіце крыху, як праходзяць гэтыя курсы? Ну, увогуле, мы таксама выбіраем пэўныя тэмы. Так, напрыклад, уже былі першыя заняткі ў мінулую нядзелю а 12 гадзіне мы сустрэліся з нашымі дзеткамі, з бацькамі і вывучалі даволі цікавую карысную тэму і для дарослых, і для маленькіх гэта ветлівыя словы. Бо заўсёды, калі мы з вамі нават пачынаем вывучаць якую-небудзь іншую замежную мову, мы вучым тыя словы прывітанне, развітанне, каб быць ветлівымі ў іншай краіне. Мы не зрабілі выключэння і вучыліся вітацца, развітвацца па-беларуску, прасіць прабачэння, калі дзеткі зрабілі што-небудзь шкоднае, кепскае. Вучыліся дзякаваць і увогуле вучыліся слухаць спачатку пэўна беларускую мову і крыху гаварыць. А якога ўзросту дзеткі прыходзяць, на каго разлічаныя? Вы ведаеце, узрост не абмежаваны. Ну, па-першае, мы толькі знаёмімся і мы чакаем, мы з задавальненнем чакаем усіх дзетак, якім гэта цікава, якія хацелі бы паспрабаваць, павучыцца, гаварыць па-беларуску. І, безумоўна, ёсць розніца пры навучанні маленькіх дзетак і пры навучанні дарослых. Так, напрыклад, у Мінску ёсць размежаванне пэўнае, гэта курсы для дзетак, якія не ўмеюць чытаць, і заняткі для дзетак, якія ўжо ведаюць граматыку і знаёмыя з пэўнымі звесткамі. Ну, мы спачатку проста знаёмімся. Ну, скажем так, да, я крыху улезу ў размову. Калі ласка. Гэта праект, які, ну, за які мы просто так перажывалі, хваляваліся з Тацянай, мы ўжо год да гэтага ішлі, мы шукалі людзей, хто гэтым можа займацца. Як мы казалі, да, гэта дабрачынна ўсё. За гэта ніхто не атрымлівае грошай, таму патрэбны чалавек такі. Ну, дзякуй Богу лёсу, што Ганна з'явілася у нас. І таму вось мы зараз, першыя заняткі адбыліся, мы ўжо радыя, што дзеткі прыйшлі, гэта не пустая зала, ўсё крута. Але далей, канешне, мы будзем рэкламавацца, да, і дзякуй, што тэлеканал Віцебск нам дапамагае ў афішы заўжды. Калі ўжо пройдуць вось 3 заняткі да Новага года, мы зразумеем, як нам іх падзяліць. Да, таму што, ну, вось, як Ганна яна правільна сказала, канешне, калі гэта 4-гадовы дзіцёнак, да, і там і 12 год, гэта, канешне, розніцы, трэба падыходы розныя ўжо. А вось навошта, як ты лічыш, дзецям хадзіць на курсы? Таму што яны ходзяць у школу, яны вывучаюць беларускую мову там. З дарослымі ўсё зразумела, яны забываюць тое, што вывучалі ў дзяцінстве. А дзецям навошта тое, што яны могуць вывучыць у школе? Ну, па-першае, Іван, ты ведаеш такі тэрмін, да, сацыялізацыя. Ужо ведаю. Вось. І калі, напрыклад, у школе ёсць такі момант, ты не падрыхтаваўся, да, ці... Ну, я заўсёды не Ці думаеш, што дрэнна ведаеш тэму, ёсць нейкі такі страх, да, момант. На курсах гэтага не можа быць, гэта нязмушаная атмасфера. Усё разлічана на поспех.
Вось. І самае галоўнае гэта бачыць тое, што ты не адзін, ёсць шмат зацікаўленых і бацькі ў першую чаргу, таму што, да, Падтрымка. Ганна, у нас Так. ёсць раздрукowачка, распавядзі, калі ласка, што для бацькоў? У бацькоў таксама абавязкі ёсць. На першых занятках мы бацькам прэзентавалі свою асаблівую раздрукоўку, Хатняе заданне. памятку, як паводзіць сябе на курсах, як дапамагаць не толькі вядучаму, але таксама сваім дзеткам, як дапамагаць, не крытыкаваць, спрабаваць размаўляць па-беларуску не толькі на занятках, але таксама паспрабаваць дома пагаварыць, потым абмеркаваць дома заняткі пасля. Таксама неабходна сачыць за паводзінамі, гэта таксама неабходна рабіць і ўвогуле падтрымліваць. Канешне, тут просто сэнс у тым, ну я працягну, да, Іван, што ў школе там дзіцёнак сядзіць адзін, ён без бацькоў. Тут ён адчувае вось гэтую падтрымку бацькоў, і бацькі, дарэчы, там таксама з мовай, ну, не вельмі некаторыя А бацькі сябруюць. знаходзяцца Яны побач, побач. так, канешне, знаходзяцца побач, таму побач. і бацькі таксама задзейнічаны ў некаторых працэсе, момантах, так. занятках. І дзеці вельмі так, ну, радуюцца, калі бацькоў Гэта ўжо таксама сямейныя курсы. выклікаць. Сямейныя курсы Ну, мова, асноўныя ну. такі дзеці, ну, але ну, можна і так, можна і сямейныя. Ось. Я б нават назвала бацькоў памочнікамі. Ну, напрыклад, на першых занятках бацькі мне таксама дапамагалі. Чыталі цікавыя займальныя дыялогі. Мы з дзеткамі потым абмяркоўвалі, як прыгожа гаварыць, як непрыгожа павітацца альбо развітацца. Потым казалі бацькі яшчэ пра тое, што неабходна заўсёды з усмешкай на розную сітуацыю рэагаваць. Таксама І выхаваўчыя курсы. так, выхаваўчыя. І ўвогуле бацькі гэта, безумоўна, прыклад для дзіцяці. Калі маці альбо тата выступае, расказвае штосьці, дзіця, безумоўна, будзе ганарыцца гэтым і таксама будзе спрабаваць Я хочу паўтарыць. спытаць у Людмілы, а вы плануеце сваіх дзяцей адводзіць на такія Так, курсы? я планую вводить на курс свою дачку. Яна со мной некалькі разоў наведвала дарослыя курсы, ёй вельмі спадабалася. І калі я вяртаюся дадому з курсаў, я яшчэ некаторы час размаўляю па-беларуску, і яна мяне падтрымлівае і вельмі хоча туды пайсці. Вельмі хочется, поэтому я буду ее с задоволеннем туды водить. Ну вось курсы для дарослых адбываюцца адзін раз у тыдзень, а для На тыдзень, дзяцей так. І для дзяцей Таксама. таксама раз на тыдзень, просто што дарослы курс адбываецца ў сераду 18:30, а для дзетак у нядзелю А 12:00. о 12 гадзіне. І, дарэчы, госці таксама будуць завітваць на На дзіцячыя дзіцячыя? курсы. Канешне, вось 27-го мы вырашылі зрабіць нашым дзеткам такі падарунак, і з Менска прыедзе лямцавая батлейка мама са спектаклем «Мама мой каляды». Вось, таму ну, будзем вось такое свята рабіць для дзяцей, канешне. Ну, такое пытанне яшчэ. Вось я ведаю, што дарослыя курсы у вас збіраецца такі нейкі калектыў людзей, які заўсёды наведваюць, і вы разам можаце выправіцца там у вандроўку, на экскурсію, такія выязныя паседжанні рабіць. З дзіцячымі будзе такое? Забаўляльная нейкая праграма яшчэ. Тут яшчэ большая адказнасць. З дарослымі вельмі цяжка, да, зарганізавацца. З дзецьмі. Ну, я думаю, нам вельмі дапамагае нашым курсам наш тэатр «Лялька». Мы праводзілі заняткі ў тэатры. І мяркую, што мы будзем далей працягваць нашы супрацоўніцтва, калі «Лялька» не будзе супраць. Я думаю, што не будзе супраць, таму што гэта выдатны калектыў. І я думаю, што мы зарганізуем зноў-такі для нашых дзетак нейкія цікавыя падзеі. І, можа, і музеі падключацца. Ну, вось приближаются святы, Новый год, каляды. Ці рыхтуеце вы нешта асаблівае для дзяцей на І дзіцячых для курсах? дарослых чаму б і не? Ну, Новый год гэта больш свята для дзяцей. Ну, я хочу сказаць, Іван, што дарослыя больш ось уже, пэўна, за месяц. Тое, што дарослыя любяць Новый год, мы да, ведаем. А што у нас будзе? У нас будзе што-небудзь, нейкі карпаратыўчык там, да? Навагодні ранішнік. Нагадываю, што ўсе курсы бясплатныя. У нас будзе на наступных занятках 23-го будуць гульні, будуць калядныя гульні і не толькі, будзем гуляцца, таму што дарослым, можа, большым дзеткам не хапае проста вось разняволіцца і проста
ну, пагудзець, вось, ну, паваляць дурня нейкага, да? Але ж гэта будуць беларускія гульні выключна. Для дзетак я ўжо казаў, што мы прывязем лямцавую батлейку. Я думаю, што гэта будзе свята, гэты спектаклі заўжды праходзіць так вясёла, і дзеці, і дарослыя ў захапленні. Канешне, ну, свята для ўсіх, а чаму? Мы ж не такі ўжо там сур'ёзныя. Не, мы адкрытыя, вясёлыя і радасныя. Дзякую, заставайцеся такімі ж, поспехаў вам. Няхай жыхары Віцебска збіраюцца, як мага больш з іх прыходзяць на вашыя курсы, прыводзяць сваіх дзетак. Дзякую вам вялікі за тое, што вы робіце. Вось, поспехаў, ну і цудоўнага навагодняга настрою, каляднага настрою ў бліжэйшыя 2 тыдні. А мы зараз паглядзім рубрыку Александра Каренмана «Потрап у тэлек». Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Рубрика «Игра «Попади в телек» приглашает всех тех, кому за 40, а также кому 40, а также кому до 40. Короче, всех принять участие в нашей замечательной телепередаче. Поехали. Здравствуйте. Здравствуйте. Как вас зовут? Виталий. Виталий. Ну, у вас тут только лиса или что это? Лиса? Собачка. Собачка. Виталий, ну чем занимаетесь? По жизни вообще. Молчите, молчание. Работаю. Немножечко. Ну, правильно, не в укор своему здоровью, да? Ну да. А спортом занимаетесь? Занимаюсь. Каким? Боксом. Все, я понял. На этом наши шутки в этой рубрике закончились. Теперь только серьезные вопросы. Ну, а работаете где? Ну, здесь, на Марко-Сити. На Марко-Сити продаете что-то? Ну, автомойка. Автомойка? У нас есть автомойка на Марко-Сити, оказывается. Нужно срочно поехать туда что-нибудь помыть. Просто у меня машины нету, понимаете, нужно хотя бы самому помыться. Вот были такие случаи, когда к вам приходил человек, слушай, воду горячую отключили, ну, помой, пожалуйста. Был такой? Мы таким помогаем, что сделать. А вас с воском, да, или без, да? Сегодня у вас возможность замечательная передать привет всем своим знакомым. У нас есть 3 мишени, тир, кольцо и футбольные ворота. Нужно выбрать одну из 3 мишеней, попасть в нее. Что выбираете? Ворота. Да, лучше, чем было. Поздравляю всех своих друзей, знакомых, девушку любимую, своих родителей. Всех поздравляю с новогодним, с наступающим Новым годом и всеми сопутствующими праздниками. Всем любви и добра. И снится нам не рокот космодрома, не эта ледяная синева, а снится нам, как в телек попадаем сюда, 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 сюда. Спортивный парень, очень спортивный. Ты спортивный парень? Конечно. Точно? Да, футбол Покажи. мини-футбол. Сейчас я по глазам прочитаю. Да, не спортивный. Мини-футбол, да? Да. Это футбол для маленьких людей или что это? Нет, это зал, площадка, там играют 5 на 5. Но, по-моему, в мини-футболе есть какое-то отличие. Футболистам разрешается пить. Нет. Но скажи, пожалуйста, ты уже давно занимаешься? Да, очень давно. Насколько я знаю, в Витебске мини-футбол очень сильно развит. Есть куча любительских лиг. Да. И даже есть команда Витен, да? Да, на очень профессиональном и крутом Высшей лиги республики. Высшей лиги республики. Ну, ты болеешь за Витен? Естественно. То есть прям гоняешь за них, там ездишь на всякие драки? Нет, я не гоняю, просто слежу за ними, как они играют, и всего лишь. Понятно. Ну, а ты играешь в каком-то клубе, да? Ну, скоро буду подписывать контракт с коммунальником витебским. Коммунальника? Да. Это, у них есть даже контракты? Ну, там не контракты, но так, то есть... Вчера мы подписали Роберто Карлоса, сегодня вас... Как вас зовут, кстати? Илья. Илья, очень приятно, Александр. Илья, ну, сегодня вы попадаете в телек, вы можете передать привет всем своим друзьям, можно их поздравить уже с наступающими праздниками. Все очень просто. Вы, как футболист, должны попасть вот в этот телек-ворота. Телек-ворота, это у нас такая мишень. Вот отсюда. Все очень просто. Ваша задача забить вот в эти ворота пустые. Пожалуйста. Все очень просто, никакого подвоха. Вот, сразу видно. Я добил, давайте 5, вы попали, я вас поздравляю. Я хочу поздравить всех с наступающими праздниками, с наступающим Новым годом, также с праздниками День энергетика, и пожелать всем здоровья, счастья и любви в наступающем году. Передаю всем привет тем, кто меня знает. Спасибо. Как пел Игорь Крутой и кто-то еще, какая-то женщина, я не помню, но все когда-нибудь кончается. Так вот, когда-то мы слушали эту песню и не задумывались, что пел он на этом выпуске нашей рубрики. Он кончается. Вот, кстати, его и завершение. Пока. Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек».
Як і абяцалі, мы спяшаемся падарыць вам навагодні калядны настрой. Я вітаю нашых новых гасцей. Гэта Наталья Бадненко, загадчык аддзела мастацкай творчасці Цэнтра творчасці дзяцей і моладзі Віцебскага района. Гэта Тацяна Титова, дырэктар Вымнянскай сярэдняй школы. І гэта Наталья Вінаградова, настаўніца Вымнянскай сярэдняй школы. Таксама у нас у студыі ёсць маленькія казачныя майстры, якія робяць навагоднія цуды у майстэрні Дзеда Мороза. У прыдзвінскай сядзібе Дзеда Мороза, прыдзвінскай рэзідэнцыі, якая адкрыецца, пачне працаваць ужо заўтра. І я спяшаюся даведацца ў нашых гасцей, робяць яе, дарэчы, аддзел адукацыі Віцебскага района. А ў нашых гасцей, што будзе сабой уяўляць гэтая рэзідэнцыя ў гэтым годзе? Ну, уже 6-й год в Витебском районе работает придвинская резиденция Деда Мороза, в которой проводились мероприятия на базе оздоровительного лагеря «Спартаковец». Но в связи с тем, что сейчас там проходят ремонтные работы, значит, лагерь у нас будет проект наш будет осуществляться на территории придорожного кафе. Проект был создан отделом образования, спорта и туризма Витебского райисполкома и районной организации «Белая Русь». Сценарии для новогодних утренников создавались по мотивам разных сказок. Почекайте, зараз вы нам усё распавядзеце і нам не будзе пра што казаць. А вось чым гэтая рэзідэнцыя, Віцебская рэзідэнцыя Дзеда Мороза адрозніваецца, ну, напрыклад, ад вядомых нам у Расіі ці у Белавежскай пушчы? Я думаю, што гэта пытанне трэба яшчэ задаць нашым госцям, якія за маім сталом, таму што яны з Вымна, Вымнянская школа, і я ведаю, што не здарма. Яны зараз знаходзяцца ў нашай студыі. Раскажыце, чым асаблівасці рэзідэнцыі ў гэтым годзе? Наталья Миколаевна. Хочется сказать, что мы приехали из Радима Никифоровского, якому у гэтым годзе, дарэчы, спомнилось 170 год. Ну, вось у руках я атрымаю яго книгу, называется «Неачысцікі. Звод простонародных паданняў пра нячыстую сілу». Вось, ну, некаторы час гэта кніга была нашай настольнай. Ну, хочется сказать, что ў музеі таксама ёсць невялікая экспазіцыя нячысціку, якія зляпілі з пластыліну нашы вучні. А вось мы ўжо працавалі па гэтай кнізе, таму што як бы імпартныя нячысцікі ўсім надакучылі, мы захацелі сваіх беларускіх вось пусціць у наш прыдзвінскі лес, і вось атрымаўся такі сцэнар, такая казка, навагоднія падарожжы і нячысціку ў прыдзвінскім лесе. Як яны там будуць вандраваць, ну, пра гэта можна даведацца, паглядзеўшы гэта прадстаўленне. Ну, я думаю, што Никифоровскі, знакаміты беларускі этнограф, які так нарадзіўся ў Вымна. Скажыце, вось Наталья кажа, што гэта была яе настольная кніга, а вось у школе гэта таксама так вывучаецца з дзецьмі, ведаюць яны добра гэтыя паданні нашай менавіта віцебскай зямлі, пазнаюць тых герояў? Ну, абавязкова. Краязнаўчая работа ў нашай установе адукацыя – гэта адна з накірункаў выхаваўчай работы. І вывучаць сваю малую радзіму, я лічу, што гэта абавязкова для ўсіх, асабліва маленькіх нашых дзетак. Таму што там, дзе ты радзіўся, тое, што ты ведаеш пра сваю малую радзіму, наверное, гэта застанецца потым на ўсё астатняе жыццё. Ну і правда, как казала Наталья Миколаевна, уже заморские нячистики, казочные персонажи, что совершенно может быть, пора уже переходить на своих добрых, мирных, спагадливых таких, которые у нас, например, Смок, он вельми добрый, а дракон, он який злый, дрэнны, да, Ягодка. Ну, в отличие от Бабы Ягодка. Ягодка – это молодшая роля, правильно? Да, Наталья Миколаевна. Расскажите, это моя роль, як бы при написании сценария заўсёды была Баба Яга. Конечно, Баба Яга есть и у белорусской мифологии, безумовно. Ягиня, ведьма, да, ведьма – это не только страшно, это от слова «ведать», «знать». А вот Ягодка – это молодшая сестра Бабы Яги. По сценарию по-нашему, ну, кажа усім рассказывая,
детям, что дети пытаются у детей, вы ведаете, кто? Я говорю, да, дети отказывают, конечно. Ну, я думаю, что скажут, баба Яга. Да не, якая ж я вам баба Яга, я ягодка. Бабе Яге 400 год, а мне только 390, и прихорошивается. Поэтому она значно молодейшая, такая добрейшая, варит так само зелье, у ступіна не летае у нас, яна летае на мятле, ну і вось дзеці дапамагаюць ёй, а мятла ў яе вось па сучасных, па новых тэхналогіях, яны заводзяць мётлы, лятаюць, ну вельмі цікавая такая гульня у нас. А хто складаў сцэнар? Ну, наша Наталья Миколаевна, творчая человек, она не только умеет складать сценарии на разные тематики, она еще добрая поэтка, верши добрые пишет. Мы тут уже повинны уже друковаться, только она вот как-то еще не перешла до этой стадии. Ну и вот это ее творчий такой проект, который, я думаю, что он будет добрым. А де ви знайшли акторів, ось акрамя Наталії Миколаївни? Хто виконує ролі нячистиків наших витебських? Я завжди говорю, что кадры решают все. И мой коллектив, нашей школы коллектив, это творчие люди, которые могут, наверное, переутвориться, переуживиться у любую частоту, да, профессия наставника вымушая. И я думаю, что для их это не наоборот, для их это вельми приемно подарить чудо, сказку детям. Ну, в основном это педагоги, наставники нашей установы адукации, а так само на других ранішниках будут выступать и іншие установы адукации, на которых так само будут педагоги задействованы. Наталья Павловна, скажите, когда сказал сюда, вось Витебскую резиденцию рыхтуют наставники школы? Конечно, обязательно, потому что педагог это звучит гордо, и у нас педагоги умеют все. Вплоть до того, что, конечно же, быть актерами Придвинской резиденции. Ну, яшчэ я хочу сказать, что в этой резиденции можно побачить вось такие цуды, якія зараз робят наши казачныя персонажи, что у Витебскім районе пройдзе 5 добрачынных елак, на якіх будут падораны детям такие сувениры, и на якіх ці будуць нячысцікі на добрачынных елках, ці удзельнічаюць? Ну, я думаю, калі нас запросят, то мы обовязково там будем. Нам только скажи, мы адразу у тым месцы, дзе патрэбна. Ну вось, гэта будзе выглядаць як экскурсія, як выглядае вось гэта рэзідэнцыя. Кожны нячысцік, яны ж хаваюцца, там вадзянік жыве там у балоце, лясун там глыбока ў лесе, гэта дзе іх будзе шукаць? Ну, можна сказаць канкрэтна пра персанажы, якія ёсць. Ну, ўжо казалі мы, што ягодка ёсць, ось малодшая сястра бабы Ягі, Цмок, гэта такі добры дракон. Так яшчэ у нас ёсць Ляшуха, ну, такі самы не вельмі вядомы персанаж. Але гэта жонка Лешага. Цікава тое, што вось такі факт, як вось мы вычыталі у кнізе Никифоровска, што у яе ёсць муж Лешы, і ён дзесьці вандруе заўсёды, а Ляшуха сядзіць дома, гадуе дзяцей. І што цікава, што дзеці у гэтых такіх страшных нячысцікаў, яны нараджаюцца падобныя да людзей. Але яны хітрыя, ноччу яны крадуць дзяцей у звычайных людзей і аддаюць ім сваіх. І вось такім чынам, а як пазнаць дзіця, якое скралі Лешай і аддалі свайго? Значыць, тое дзіця неправільна зашпіляе гузікі, можа наадварот надзець там кашулю, ну і вось гэтак далей. Вось гэтым адметны тыя дзеці, якія папалі ад Лешага і Ляшухі да звычайных людзей. А я правильно зразумеў, прабачце, што вось ваша задумка гэта такая мясцовая нават альтэрнатыва агульнапрынятым казкам, агульнапрынятым казачным персонажам нават. Ну так, дакладна. Это не можна сказаць, што гэта альтэрнатыва такая уже. Мы не супярэчым нічога. Мы вельмі прымаем такія мы ўсе лагодныя, як нашы нячысцікі, які мы зрабілі іх незлоснымі. Але ж, канешне, хочацца выхоўваць дзяцей на традыцыях, якія даўным-даўно забытыя, якія верылі нашы бабулі, дзядулі, прадзядулі, нашы прашчуры, якія яны бачылі, як бы сказаць іх, яны іх апісвалі. Адкуль жа Никифоровскі узяў вось гэтае апісанне нячысцікаў?
праца, якая рабілася. Да, по записах. Так само і у вёсцы Вымна ёсць запісы, зробленыя там Котава і іншых, як ён называў, ні у кого, да рэчы, даследчыкі высветлілі, што ні ў кого, ні ў аднаго фалькларыста, ні ў аднаго навукоўца няма такой назвы, як Віцебская Беларусія. Вось такая прыемная, цікавая назва, ёй карыстаўся Никифоровскі. Вось. І вось нашы нячысцікі, яны, як бы сказаць, поруч стаяць з тымі, ну, вось мы зрабілі іх для нашых дзяцей. Няхай нашы дзеці ведаюць, якія ж ўсё ж такі нячысцікі, можа, калі жылі ўсё ж такі ў нашых лясах. А ці рабілі вы нейкую такую пробную экскурсію, як дзеці рэагуюць увогуле на такіх персонажаў? Да, мы зрабілі гэтую экскурсію вось у тым месцы, у тым каля прыдарожнага кафе была такая невялікая, як бы сказаць, казачка мы паказвалі дзецям. Ну, дзеці, канешне, здзіўляюцца спачатку, а потым яны ўжо крычаць: а вон ягодка пабегла, ой, вось гэта цмок, пераспрашваюць: ой, а хто гэта дракон, які табе дракон, гэта ж цмок. Яны адразу ўжо, як бы сказаць, арганічна ўліваюцца ў гэтую казку. Нічога дзіўнага, тым больш дзеці рэагуюць на ўсё на гэта вельмі па-добраму. Скажыце, а вось я ведаю, што ў школе у вас, вось паказалі, што традыцыі вывучаюць, ёсць яшчэ і музей. Так, у нашай установе адукацыі калісьці ў 90-х яшчэ годах суполкай маладых спецыялістаў быў созданы этнаграфічны куток. Потым у 2010 году, які пераўтварыўся ў краязнаўчы музей. Ну і зараз ён працуе, я думаю, вельмі цудоўна. Нядрэнна, Наталья Миколаевна говорит. Таму, што нас наведваюць розныя дэлегацыі з розных краін. І, как я говорю, што, наверное, ад Прыбалтыкі да Камчаткі у нас уже госці пабывалі. Ну і таксама там ёсць одна из экспозиций присвячена Николаю Яковлевичу Никифоровскому, нашему великому этнографу. Ну, распавядзіце крыху про тое, што можна ўбачыць на гэтай экспазіцыі ці іншых, тому што... Ну, больш 5 экспозиций, значит, у нашем... Цікавы даволі музей, в нашем краязнаўчым музее. Не только Николаю Яковлевичу Никифоровскому присвячены и хатки селянской, где показаны различные утвары селянского життя. Третья экспозиция присвячена Свято-Успенскому Тадулинскому монастыру. Так само мы не могли не обойсти ніяк падзеі Великой Отчинной войны, захаваць память о паўшых героях. Также экспозиция есть присвяченная восстановлению сельской господарки после военных падзей. Ну и так само мы ж не могли не рассказать про свою установу адукации, потому что это наша родная, это то, чем мы живем. И я думаю, что наши дети повинны ведать усё. Когда затверждался проект, было спрэчак шмат, какой он будет музей. И мы так вырашили, что нельзя как-то одной некой тематицы, да, придерживаться. Треба раскрыть усё для наших деток. Ну, а, конечно, не только для наших вымнянцев, а как про это доведались усе, кто к нам заходит у гости, кто до нас завітае. Ну, гэта я ўсё запыталася да таго, што настаўнікі вымнянскай школы добра ведаюць беларускую даўніну, традыцыі беларускіх нячысцікаў, таму тое, што можна будзе ўбачыць у Прыдзівінскім лесе, гэта ўсё будзе адпавядаць нашым традыцыям і таму, што сапраўды жыло на віцебскай зямлі шмат гадоў. Адкрываецца рэзідэнцыя афіцыйна ўжо заўтра. Якія ў вас адчуванні перад адкрыццём? Хвалюетесь? Ой, конечно, хвалюемся все. Наверное, как и первый урок, да, когда наставник молодой приходит первый раз, первые крохи на первом уроке, конечно, хвалевание. И, наверное, хвалевание еще от того, как дети ушли от нас задоволенные, как мы им подарили это новогодний цуд, и как они поверили, что все-таки Дед Мороз існує, Снегурка есть, и добрые нячистики тоже есть, и не треба их бояться. Да. Яшчэ такі добры нячысцік, хочацца даць, што ёсць лазнік, ён жыве ў лазні, ён бы, як бы сказаць, начальнік над усімі тазамі і венікамі, што ён усім расказвае, запрашае дзяцей, дзеці шукаюць. Уся справа ў тым, што прапаў Новы год, і дзеці яго шукаюць і ходзяць па розных станцыях, як бы сказаць, там у іх гульні, адказваюць на такія каверзныя пытанні нячыстай сілы. Ну, але ж усё ж такі, ў канцы канцоў,
ёсць яшчэ апошняя станцыя, як бы сказаць, гэта кладнік. Кладнік гэта такі... Цікавы персонаж, вельмі такога не чула. Да, гэта кладнік, ну, ад слова клад. Ён захавальнік кладаў. Ну, што, дарэчы, сказаць пра кладніка, гэта такі сур'ёзны мужчына, які вельмі багата апрануты, у яго ёсць сярэбраны кашалёк, а ў кашалю гэтым толькі адна скарыначка хлеба. Вось на харчаванне ён сабе вельмі шкадуе, збірае грошы, пералічвае іх. Вось такі ў нас кладнік. Ну, вельмі багата надзетны, ну, я думаю, што дзецям спадабаецца адзенне яго прыгожае. Ну, адзенне вы самі рабілі? Хто? Творчыя групы. Творчыя групы, да, ў нашых школ. Творчыя людзі, которые могуць рабіць гэта. Ну, вы самі даведаліся, сказалі нам, да, што педагогі, яны таленавітыя, яны на ўсе рукі майстры. Таму і навучыліся і шыць касцюмы. Я прапаную паглядзець, што зарабілі нашы маленькія майстры, якія цацкі, мабыць, упрыгожаць елкі. Я прашу нашых аператараў паказаць. Кажыце, калі ласка. Нагадаю, што гэтыя падарункі будуць атрымаюць усе, хто будзе ўдзельнічаць у дабрачынных елках у Віцебскім раёне. Дарэчы, казачных персонажаў, пра якіх мы так доўга зараз распавядалі, іх апісвалі, мне падказваюць нашы аператары, што мы хутка зможам і ўбачыць. І нават, мне так падаецца... Ой, дзякуй вялікі. Дзякуй, цудоўна. Першыя навагоднія падарункі. Ой, з лямпачкай. Вельмі цудоўна, вельмі прыгожа, дзякуй вам. І нават зрабілі гэта ўсё ў прамым эфіры. Ось, ну і нечакана ў нашым прамым эфіры мы можам зараз пабачыць тых нячысцікаў, пра якіх мы распавядалі. Калі ласка. Литвинский лес! А куды ж мы трапили? Тише, черт тебе подери! Мы ж на телеканале! Я ж тебе казала, не туди треба йти, всю заблитила ляшуха! Так все. Цыц, нячистики! Коли мы сюда трапили, то цуды будут. Треба тільки вірити. Будут цуды. А мы в это верим. Рихтуйтеся до Нового года и верьте у цуды. Чекаем вас у нашем Придвинском лесе!
такі атрымаўся вечар у нашай тэлекавярні. Нашы госці ўжо сышлі, але пакінулі для нас вось такіх. Апошнія госці, дзеткі, якія рабілі цацкі, вось падарылі нам 2 дамавёнка, так яны сказалі? Дамавікі. Хатнік яшчэ можна. Мне все роўна, давай блакітнага возьму. Хай ён ахоўвае цябе, а я выбраў вось гэтага жоўценькага. Ваня, ты верыш у існаванне такіх істот? Зараз веру, вось ён існуе, сапраўдны. Не ведаю, дапаможа ён мне ці не. Буду спадзявацца, што яго дапамога мне не спатрэбіцца, але ён заўсёды можа ўкрасіць, напрыклад, барную стойку. Ой, не стойку, так. Спадзяемся, што невялікі кавалачак, крышачку амаль уже святочнага настрою мы вам падарылі. Я ўжо казала, што менш за 2 тыдні засталося. Ўжо ў нашым горадзе ўсе ўпрыгожванні, ўсе агеньчыкі гараць. Віцебск сапраўды такі калядны. Не ўсе? Яшчэ трэба пачакаць, пакуль галоўная ёлка нават... Гэта будзе яшчэ парад Дзеда Мароза. У нас наперадзе шмат такіх яшчэ падзей, якія павінны стварыць нам навагодні настрой. А сёння мы з вами развітваемся. Жадаем вам усяго самага добрага, і нават напрыканцы нашага эфіра яшчэ невялічкі цуд, песня ад нашых друзей, ад нашых сяброў, гасцей, якія ўжо былі ў нашай студыі, і напрыканцы нашага эфіра песня у іх выкананні. Ад Андрэя і Марыны Стрыкелевых. Пакуль. Падае снег на яве і ў снах у дамах. Людзі чакаюць радасці, толькі жадай, святы Нікалай забярэ твае турботы, цяжкасці, дзецям кіно, дарослым віно, і яно зробяць размову шыраю, гадзень за днём нас цягне на дно ўсё адно. Знойдзем шляхі да выраю, здзейснится ўсё, мы рады дасцё, і жыццё зазяе новай фарбаю, зоркі святло у свет нам прыйшло, і яно нас не раз яшчэ парадуе.